Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры 12:00 па Мінску. У нашай студыі блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры і паважаныя гледачы, нягледзячы на гэтую спякоту, якая нас... Ну, мы все ж таки в студыі. Настрой летні, эфір жывы. Нагадваю вам абсалютна пра чат трансляцыі, у якім можна дзеліцца сваімі меркаваннямі, задаваць пытанні. Канешне ж, калі пытанне зададзенае з донатам, мы яго з большай ахвотай агучым і больш разгорнута на яго адкажам. Ну, канешне, калі там не будзе абразаў і якіх-небудзь бздураў, як тут кажуць у нас у Польшчы. Нагадаю вам канцэпцыю нашага стрыма. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца «Кнырович». Раз на тыдзень, а можа быць два разы на тыдзень нават, там выходзіць нейкае такое сціслае, змястоўнае відэа, прысвечанае нейкай падзеі, рэгіянальнай звычайна, да? Ну, але часам, Александр, куды-небудзь у Венесуэлу паглядзіць. Куды панесе? Было пра Гану, ведаеш? Пра Гану, да. Ну, калі Гана прыходзіць у Беларусь, тады Александр глядзіць на Гану. Вось. А тут у студыі мы, канешне, гэты відос разгортваем, як цукерачку, і зноў жа адказваем. На ваше пытанне Александр адказвае. На мае, карацей, все больш падрабязна. Александр, мы да вашага відэа, якое яшчэ не выйшла, выйдзе заўтра, звернемся крыху пазней, таму што, як я разумею, гэтае відэа прысвечанае рэакцыі беларусаў на вот негатыўнае, я б сказаў, патэнцыйнае развіццё падзеяў у тым крызісе, які на гэтым тыдні з мінулага тыдня цягнуўся, яшчэ на гэтым тыдні быў паміж Беларусю і Украінай, паміж афіцыйным Кіевам і афіцыйным Мінскам. Ну, а каб абмеркаваць рэакцыю, так. Спачатку трэба абмеркаваць саму падзею. Да, саму падзею, правильно? Давайте, але ж давайте, будзе такі анонс, не тое, што самая рэакцыя, а вось я себе ўявіл, калі сапраўды украінскія войска прыйдуць да Беларусі, якая будзе рэакцыя беларусаў? І гэтым прысвечана відэо, не толькі гэтаму, але і гэтаму, гэта асноўнае было, але, як я сказал Павел, а гэтым паговорым трохі пазней, а пакуль да самой падзеі. З чаго гэта зненацку? Сябры, можа быць, мы зараз прыдумаем якую-небудзь апытанку, але пакуль што напішыце ў каментарах, як бы вы адрэагавалі. Да, вот, калі, асабліва, калі вы ў бяспецы знаходзіцеся, і вам не пагражае за праўдзівыя эмоцыі і рэакцыі, да, ніякая адказнасць. Як бы вот вы адрэагавалі на тое, што, ну, дрон прылетае на мазырскі НПЗ, там падае выпадкова на галаву якой-небудзь абсалютна мірнай дачніцы пад Лоевым, да. То бок мы, Александр, же не маем з вами ілюзій наконт таго, што гэтыя ўдары неяк зачапілі б Лукашэнку. Вот. Слухайте, ну калі вы дапускаеце прапаганду, сапраўды, то бок не вайсковых, якія былі вельмі такія сціплыя, такія супакаивали всех. Я был вельмі здзіўлены пасля таго, што было нам анансавана рэакцыі самога Лукашэнка і гэтым вайсковых. Вось, калі верыць как бы прапагандзе все ж таки такой прапагандзе, то справа ішла амаль пра уварванне, сапраўднае уварванне украінскіх ВСУ да Беларусі. Ну, вось так, як было, как амерыканцы прыйшлі калісьці да Ірака, как Россия намагалася прыйсці вось так да Украіны. Вось, і я разумею, што гэта некая фантастычныя падзеі, але цікава... Але прапаганда, ў прынцыпе, вот так это прадстаўляла развіццё, да? Ну, па-за тым выпуску, калі мы с вами разважалі наконт праграмы «Клуб рэдактароў», ну, так там же, ну, там візіт Ціхановскай ў Кіев, гэта был візіт прысвечаны таму, што все беларусы павінны ісці паміраць в войска. То есть там так наўпрост казалі, што яна прызывае і з гэтага боку, і з таго боку яна как бы, ну, вся ў крыві. Вось. Хаця, канешне, гэта хлусня наўпростава. Так вось, как бы, я себе ўявіў, што калі вось сапраўды заўтра в Кіеве спецаперацыя, прысвечаная вызваленню Беларусі, і як будзе рэагаваць беларускае насельніцтва на тое, што па краіне ідуць украінскія вайскоўцы. Але аб гэтым трохі пазней. Ну вось да, і вось да гэта якраз і выкажыце, калі ласка, сваё стаўленне. Што яшчэ у нас у праграме, сябры? Увогуле будзем сёння мы ў гэтым трохкутніку: Беларусь, Расія, Украіна, у асноўным круху можа быць ЗША там. Вось, у нас у праграме ультыматум, які ў прынцыпе
гэта сітуацыя вырашылася, да? Але пакінула вельмі шмат пытанняў. Першае пытанне і другое, мы на іх наўрад ці адкажам. У мяне такія пытанні. Ці былі сапраўды рэтрансляторы? І ці сапраўды іх адключылі? Да? Вось трэцяе пытанне, на яго можна паразважаць. Чаму Лукашенко не паехаў у сваю доўгатэрміновую далёкую камандыроўку, якую ён так вельмі абачліва у самый просто разгар крызіса такой, ну я уезжаю пока, да? Вот, это было вельмі дзіўна. І сказаць гэта, атрымаць весь негатыў звязаны з гэтым і нікуды не паехаць. Майстэрства піара. Да, майстэрства піара. З іншага боку, вот ужо Александр згадаў візіт Светланы Ціхановскай у Кіеў. І даволі падазрона, вот падазрона своечасова адбылася гэтая адліга паміж вот афіцыйным Кіевам і беларускімі дэмсіламі, да? Вот у Александра запытаюсь, задам ему такое пытанне, ці ёсць у яго адчуванне, што выкарысталі, да, Ціхановскую, як бы украінцы ў сваіх мэтах, выкарысталі для ціску на Лукашенку у той момант, калі гэты ціск ім быў вельмі патрэбны, яны з усіх бакоў, да, вот так вот. Ну і нам з этого што? Як бы, можа быць, негатыва тут і няма ніякага, да, але вот, можа быць, нават можна сказаць, ну не Ціхановская цісне на Лукашенку, але Ціхановскай ціснуць на Лукашенко, да? Уявіце себе гэтую... У прынцыпе, ну, негатыва няма, але, можа быць, і ёсць, да? Ну і трэці складнік, ён чысты эканамічны. Сябры, такая сітуацыя. Дрэнна прадаюцца беларускія тавары ў Расіі. Вот нам расказвалі гадамі апошнімі, я б сказаў, як добра беларускія тавары прадаюцца ў Расіі. Тут выходзіць амбасадар Беларусі ў Расіі і кажа, нешта дрэнна прадаюцца. Зламалася. Да, і мала таго, расійскія праекты нейкія перашкаджаюць на расійскім рынку беларускім праектам, якія везуць такія добрыя тавары ў Беларусь. Я калі это читаю, я, конечно, думаю, вот рынок, да, там, вот конкуренция, да, это вообще-то российский рынок. Давайте, ну, Юрий Селиверство размаўляе про российский рынок, разважае, да? Вот, як бы такая у нас сёння на парадку дня праграма. Ну так, нешта яшчэ было, але такое драбнейшае. Да. Калі згадаем, ці вот, можа быць, якія-небудзь пытанні будуць. Ну што, вот якая ваша думка, Александр, наконт рэтранслятораў, да? Рэтранслятораў, ну, ведаеце, я не адмысловец. Ну, да. Таму, канешне, тут бы запытацца ўвогуле, як гэта працуе і ці патрэбныя гэтыя рэтрансляторы ўвогуле на мяжы, каб... Патрэбна, безумоўна. Так. Калі яны патрэбныя, то давайте запытаемся сябе, ці выкарыстоўвае Расія ўвогуле беларускую грамадзянскую вайсковую інфраструктуру для вайны? Адказ будзе выкарыстоўвае. З гэтых двух складнікаў пытанне, ці можа яна выкарыстоўваць гэтыя самыя рэтрансляторы, канешне, калі такая магчымасць есть, то, канешне, яна выкарыстоўвае. Пытанне ў тым для мяне, слухайце, 4,5 гады яны гэта рабілі. Не зусім. Не зусім? Не было так? Рэтрансляторы і ўвогуле гэтая тэхніка, пра яе ўпершыню загаварылі ў лютым, і тады Зеленскі сказаў, што іх адключылі таксама нейкім загадкавым чынам. То бок яны не заўсёды там былі. Да, а ў сярэдзіне траўня загаварылі пра тое, што расіяне змянілі тактыку удараў, і цяпер яны адпраўляюць дроны ўздоўж беларуска-украінскай мяжы. Гэтыя дроны ўздоўж мяжы, каардынуючыся вось гэтымі рэтрансляторамі, якія таксама размешчаны ўздоўж мяжы, яны паспяхова вот пераадольваюць гэтую. А далей яны ўжо могуць атакаваць цэлі далёка, да, уже яны залетелі там у Луцкую там вобласць, Жытомірскую вобласць, Ровенскую, да, і вось такім чынам гэта адбывалася. Вот, то бок гэта, ну, вот ноу-хау канца сярэдзіне траўня, пачатку чэрвеня 2026 года. Ну, тэхналогіі развіваюцца, некалькі гэта сам Зеленскі на гэтым тыдні казаў аб тым, што ён гэтыя сігналы, чаму такі публічны сігнал, чаму публічная пагроза, таму што некалькі месяцаў запар ён пасылаў непублічныя сігналы і не было ніякага адказа, не было ніякай камунікацыі з Лукашэнкам. Таму, ну, з таго, што вы распавядаеце, рэтрансляторы былі, працавалі.
ці яны зараз знятыя, ну мы з вами не бачылі фота, калі так побачылі бы фота, то з сённяшнім свеце гэта бы нічога не значыць. Да, я б з задавальненнем з'ездзіў, нават паглядзеў бы сам. Так мы рабілі, так мы рабілі ўвесь час, пакуль у Беларусі была магчымая журналістыка. Ну я мыслю так, што канешне была пагроза, былі рэальныя трансляторы, яны рэальна прыпынілі працу, то бок я цалкам давяраю таму той гісторыі, якая існуе ў публічнай прасторы. У адрозненне ад беларускай прапаганды, якая цяпер заняла такую пазіцыю, што Зеленскі сам прыдумал ретранслятары, сам ультыматум абвясціў і сам праз там некалькі дзён заявіў, што яго ўмовы выкананы, то бок Лукашенко прагнулся і ретранслятары адключыў. То бок гэта версія для ўнутранага спажывання такая, да? І зноў Зеленскі абкурыўся і нешта нафантазіраваў. Вот в этом трэку ідзе дагэтуль беларуская прапаганда, але не Лукашенко. Конечно, цікава. Да? Тут цікава вот гэта разыходжанне Лукашенко з вайсковымі і прапагандай. Яны кажуць супрацьлеглыя рэчы. Да. Ну, Лукашенко таксама не кажа, што ретранслятары былі. Але павагі у яго словах і так вот прям, ну, адчуваецца, што лішняга ён не хоча сказаць. У адрозненне ад там Азаронкаў, вот этих клуб-рэдактароў там і ўсяго астатняга. Вось гэта і цікава, як гніда Зеленскі за некалькі гадоў стал паважаным прэзідэнтам Владимиром Александровичем. Я б сказал, што не то, што за некалькі гадоў, а за некалькі дзён. Да, за некалькі дзён. Ну, можа быць, за пару месяцаў, я так не знаю. І мало того, прям шакавальная рэч, да? Вот я зараз попрошу поставить відэа з учорашняй нарады, вот у кабінеце Лукашэнкі, там, дзе ён прям прымае, ну, всіх сваіх, там, вот ён сажае за гэты стол, прызначэнні, нарады, там, і гэтак далей. І вось расіянам, якія прыехалі туды, давайте послухаем, што ён расказвае. На этом месте недавно были представители Зеленского. Им прямо сказал ребятам, говорю, вы передайте своему президенту. Если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и еще втянуть нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. Эта война будет совсем другая. Кстати, мы получили ответ. Президенты, они это понимают. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить, не надо кричать, не надо пытаться в морду по-русски ударить там и так далее. Ну, давайте по-человечески. Вот понимая, что такое Россия и что такое мы. Тоже понимание есть. Втягиваться в войну нам не нужно. И не надо нас тут подталкивать к тому, что Борис Вячеславович организовывает процесс, чтобы нас втянуть в войну. Ой, Борис Вячеславович, ты ведаеце хто? Ну, Грызлов. Грызлов. Вот які такі седавласы чалавек, які сидзіць вот за этим столом, за якім недавно на гэтым же месцы, да, фактычна на этом же стуле сидзелі некія прадстаўнікі Зеленскага. Ну, і я так разумею, некі, ну, то бок, калі это вот в этом кабінеце, то это некія нармальныя прадстаўнікі Зеленскага. Это не наместник начальника департамента там в офисе там по уборке территории, да? Вось. И вот апошний сказ. Не надо мне втирать, что Борис Вячеславович Грызлов, амбассадор России в Беларуси, хоча втягнуть в войну. То бок Лукашенко, ведаеце, што трэба, калі ты не хочешь нешта сказать, да просто про супрацьлеглую рэч скажи. Типа, не надо меня убеждать в этом. А кто-то, значит, убеждал. Как бы, да? Вот. И это все в лицо просто Борису Вячеславовичу. Каб ему было прыемней. І ён так і сидит. Там яшчэ было ў сярэдзіне, што не трэба па-руску так біць, і трэба дамаўляцца. Вот я крыху не зразумеў адресата. Як бы это Зеленскому трэба з Москвой дамаўляцца? Ці это зноў жа амбасадару России кажа, да вы идите, домовляйтесь, блин. Не надо вот это вот по-русски, блин, по лицу.
біць Так, па твары, да? апытанка была вот гэтым тыднем была в навінах в России аб тым, што апытанка больш за 60% расейцаў ужо жадаюць спынення вайны на любых умовах. Дальнабойныя санкцыі, якіх называе Зеленскі, працуюць. Гэта тое самае, дамаўляйцеся. Ўсё, што яны чакаюць зараз ад Пуціна, то, што ён скончыць гэта любым чынам. Нягледзячы на тое, што будзе далей, яны чакаюць гэтага. Там у верасні выбары, гэтыя пытанкі праводзіліся з пункту гледжання, а што ж патрэбна расіянам, што патрэбна казаць единая Россия ім, каб ім было прыемна, і пачулі толькі адно: канец вайны. Гэта ўсё, што трэба расіянам. Таму Лукашенко дзіўным чынам, але гэты момант кажа Грызлову, як паслу России, тое, што павінны казаць расійскія грамадзяне. Сканчвайце гэта, как бы, давайте дамаўляцца, давайте спыняць гэта ўсё. Адресатам не з'яўляецца Зеленскі. Зеленскаму ён кажа: я тебя паслухаў, добра, мы не полезем нікуды. І гэта, конечно, вельмі цікава было дажыць до гэтага, калі справа дайшла до справы, калі сапраўды Лукашенко, мы ж маглі себе уявіць, што гэты момант Лукашенко всех подружо, заўтра мобілізацыя, мы ідзем адпомсцім за аўтобус Брянскай вобласці, і што гэта, яны не будуць нас накланяць і так далей. Мы маглі гэтага чакаць, і напэўна, калі был на гэтым месцы не Лукашенко, а Каддафі ці там Хусей, ці Кадыров, так бы яно і было. Але мы ці, разумеем... магчыма, нават Грызлов. Я так скажу, калі б яны сидзелі ў іншым парадку за гэтым столом. Грызлову патрэбна была бы каманда, загад ад Пуціна, а Лукашенко, все, што па яго бы не казалі, як бы не распавядалі, які ён цалкам падпаркаваны Крымлю, мы бачым зараз вось то, што ён не падпаркаваны Крымлю, што у яго ёсць асабістая мэта. Асабістая мэта – гэта захаванне асабістай улады. Асабістай уладзе пагражаюць, калі ён будзе неяк спрачацца сёння з моцным Зеленскім. Зеленскі стал вельмі моцным, і таму ён руліць. Зараз яго можна, не ведаю, прыкладаць да ранак Лукашенко. Ён будзе себе паводзіць вельмі так спакойна. Ён будзе такой фігура такая вельмі мірная. Ну, у пэўным сэнсе ён нават дамогся свайго. Няхай сабе і па чарзе, але ў Мінску пасядзелі за адным сталом прадстаўнікі Зеленскага і прадстаўнікі Пуціна. Засталося ў гэты стол умантаваць машыну часу. Да, чамусьці яны в часе як бы размінуліся, да? Але типа, на адных і тых жа месцах там пасядзелі. Ці можна это назваць перамовамі, такімі апасродкавымі, разведзенымі ў часе перамовамі. Конечно, да. Так, вось так гэта адбываецца, і, конечно, Зеленскі са сваімі пустамі прэзідэнт. Прэзідэнт Зеленскі. І там нават у сярэдзіне было, што і я атрымаў адказ, типа, прэзідэнты, это разумець, то бок прэзідэнты ўжо на адным узроўні Зеленскі і нейкі яшчэ іншы прэзідэнт. Я думаю, это Лукашенко не пра сябе. Пра Трампа, можа? Можа. А можа і не пра Трампа. Да? Вообще метамарфоза нейкая адбылася прям фантастычна. Што робіць, як там у іх назвы, у гэтых дронов ва ўсіх, карацей, такі паэтычныя, і ракеты Storm Shadow, карацей, накіраваныя ў патрэбныя месцы. Ведаеце, вось гэтая крышачка, якая лётала над Масквой, я так мыслю, што уразіла Лукашенко вельмі моцна. Он себе уявіў, што гэта крышачка лётае над Мозырам, і зразумеў усё, сур'ёзнасць намеру Зеленскага. Таму вось так. І вось рэакцыя беларусаў была прысвечаная маё відэо. Да. І вы ведаеце, для мяне што было цікава? Конечно, я не веру ў нейкія вайсковыя дзеянні, не веру ў тое, што там Зеленскі заінтарэсаваны, каб был паўночны фронт зноў ва ўкраіне. Таму гэта все такая тэарэтычныя такія нейкія задумкі, мыслі. Але калі себе ўявіць, што сапраўды вось украінскія вайскоўцы выходзяць на тэрыторыю Беларусі. Па-першае, мы разумеем, што ў Беларусі няма арміі. У Беларусі ёсць 65 тысяч чалавек, якія запісаны як армія. Все, хто служыў у войску, вось калі вы служылі, калі вашы суседзі служылі, калі яны распавядаюць все гэтыя камедыйныя гісторыі з фільма ДНБ, гэта цалкам беларуская армія. То есть мы разумеем, што такое сёння беларуская армія. А яна не стала ніякай іншай. Яна вельмі падобная да беларускую сельскую гаспадарку, да беларускага футбола. Гэта такая армія.
Вось, і калі себе ўявіць, выходзяць вось украінскія войскі. Я ў інтэрнэце чытаю, што мы ж тут все як адзін за родину оккупанта будем гнать. Ну, в моем уявлении не будут. В моем уявлении в Беларусі ёсць 70% насельніцтва, якое ці ввогуле яму ўсё роўна, што адбываецца. Ведаеце, вось калі в Венгрыі былі выбары, якія вырашальныя былі выбары, там яўка не была 100%. Яна была трохі там за 70 нешта. То бок 30% засталіся дома, нягледзячы на тое, што выбары былі самыя вырашальныя. В Беларусі таксама, ну, некалькі дзесяткаў адсоткаў ёсць людзей, якім ўсё роўна заўжды. Яны жывуць сваё жыццё асабіста і ніяк сябе не праяўляюць. Ведаеце, Александр, у нас быў такі спорт падчас беларускіх выбараў прыйсці на свой участак за 10 хвілінаў да закрыцця і паглядзець, колькі. Так. Ну вот, калі ведаеце, вось гэты спіс выбаршчыкаў гартаюць, паглядзець, мы не можам падлічыць, але мы можам паглядзець, колькі народу распісалася за бюлетэнь. І як бы ўлады заўжды малявалі яўку ого-го якую, да? Ну, каб выбары адбыліся хаця б. Але фактычны ўзровень інтарэсу да гэтых выбараў быў адзін подпіс на лісце. Аркуш, да, з 10 недзе, да, вот радкоў 1-2. Як бы, да? Вось, так што я веру ў вашыя 70%, толькі ў 2020 годзе сітуацыя канкрэтна змянілася, і мы памятаем гэта чэргі да выбарчых участкаў, да? Ну, 70% гэта тыя, якому каму ўсё роўна, і тыя, якія супраць. Вось для меня гэта лічба. Яны, ну, ведаеце, ну, не будзе чалавек дэмакратычных поглядаў супраць таго, каб Лукашэнку зверглі украінскія войскі. Як бы там не адбывалася, но ніхто б не пайшоў, ніхто б не паверыў у тое, што Украіна збіраецца акупаваць Беларусь. Ну, гэта немагчыма. А вось як бы себе паводзілі вось астатнія 30%, якія у нас ёсць з расійска-савецкай ментальнасцю. Я разумею, што гледачам Еўрарадыё не падабаецца, калі я кажу пра 30%, але, ну, ведаеце, ёсць падставы, ёсць апытанкі, у некаторых апытанках, калі зададзена пытанне па-іншаму, лічба і вышэй. Яна ніколі не бывае вышэй за 50%, але яна бывае 40%. Так вось 30%, і вось як яны себе паводзілі, вельмі такое цікавае пытанне, ці выйшлі б яны абараняць дварэц прэзідэнта, так? Я лічу, што таксама не выйшлі бы. Чаму? Таму што ў Беларусі ёсць умова паміж вось гэтай часткай людзей і Лукашэнкам, і рэжымам. І гэтая умова, яна такая вельмі патэрналісцкая. Мы аддаем цябе ўсё. Краіну, бюджэт, то бок грошы, всю ўладу, права вырашаць, як там весці навучэнне ў школах, ці не ведаю, як канструктаваць гэтыя электрамабілі і, ну, што там яшчэ, як пісаць музыку і яе граць у оперы і тэатры. Ты нам толькі дай пажраць, паспаць, і каб вось тут над намі не капала. І айфон. І вось гэтая умова, унутры яе няма. А калі што, мы пойдзем за сябе паміраць? Не, там написано, что ты отказываешь сам за ўсё. Таму, калі ласка, менты твои, КДБшники твои там гэтыя, памежнікі, твои вайскоўцы, яны ўсе твои. Мы не пойдзем на вуліцу. Гэта было вельмі добра відаць 16 жніўня 2020 года, калі Лукашенко хацеў сабраць мітынг больш за гэтую самую стэлу, і была гэта плошча незалежнасці. І тая колькасць людзей, якая там была, гэта не азначае, што няма больш яго падтрымкі. Яго сапраўды падтрымка 30%. Але гэта азначае, што гэтая падтрымка тыя людзі, якія сядзяць на канапах дома. І таму, калі б прыйшлі украінцы, то гэтыя людзі засталіся бы на канапах дома. Ніхто бы не пайшоў яго абараняць. І ведаеце, прыклад Ірака, а тут вельмі падыходзіць прыклад менавіта Ірака, таму што вот в Іране зараз не было наземнай аперацыі, і нягледзячы на тое, КСИР, гэтая корпус стражей ісламскай рэвалюцыі, все роўна забіваў внутры і апазіцыю, і ўвогуле грамадзянскіх, таму што яны разумелі, што внутры таксама все вельмі небяспечна. Але калі мы ўсё ж таки паглядзім на вось Ірак, калі там было варванне і было 170 тысяч, 130 тысяч, 140 амерыканцаў, 30 тысяч яшчэ кааліцыя, супраць іх было амаль 500 000 вайскоўцаў іракскіх. Гэта вялікая краіна з нармальным узроўнем развіцця, было 24 мільёны чалавек. І вось армія была ў 3 разы большая за армію ЗША і НАТО. І яна ўся разбеглася. Яна сапраўды разбеглася. Там засталося, было некалькі дзесяткаў тысяч вайскоўцаў з амаль 500 000, якія супраціўляліся. А ўсе астатнія пайшлі па дамах. І таму менавіта за 3 тыдні, мне падаецца, калі не памыляюся, была захоплена вялікая краіна.
І гэтае самае было бы у выпадку варвання, яго не будзе, гэта фантазія, гэта фантастыка, так? Але калі б так было, ніхто бы не выйшаў. І з тых, хто нейкім чынам как бы любіць Лукашенко, ніхто бы не выйшаў абараняць ні яго дварэц, ні яго сяброў па хакею, ні яго умку, ні яго дзяцей і 17 рэзідэнцый таксама. Тут вы, Александр, конечно, уступаете у завочную полемику с Ганной Конопадской, якая разрадзілася доўгім постам учора. Ну, это выпадкова атрымалася, конечно. Про 300 тысяч штыкоў, якія ўжо згадвалі нават у наших каментарах. Карацей, вот 300 тысяч штыкоў як паднімуцца з Беларусі, вот як стануць на расійскі бок, як откроется паўночны фронт, вот тады паглядзім на цябе, Зеленскі. Там Ганна Конопадская нас беларускай прапагандай, вот, ну, в этом вот як бы лічыльнікі дуркі, да, яна вот там, дзе азаронак прыкладна в гэты момант, вось, і верыць в 300 тысяч штыков. Александр вот не верыць. Я себе, адкуль яна... Ну, яна, резервісты, мобілізацыя, там вот это вот все пачалося, тэрабарона. А я яшчэ дадам до того, что сказал Александр, что 65 тысяч, колькасць беларускай арміі, агучаная вами, Александр, это не колькасць салдатаў і афіцераў. 65 тысяч гэта з паварамі, прыбіральшчыкамі, да, з усім механікамі, да, з усім абслугоўваючым персоналам в частях, як бы, да, вось, і реально там, ну, 1040, типа, то бок, давайте яшчэ скінем там, да, і, ну, караці, нема ж такого. Нет, я вельмі жадаў бы пабачыць, як Ганна Конопадская узначалі... Ну, калі хіба Ганна Конопадская узначалі які-небудзь батальён, да. Батальён імя Конопадскай. Трэба нейкі бренд, ведаеце, не трэба гэта лагатып прыдумаць для Ганны Конопадскай, што б гэта магло быць, але думкі мае ідуць кудысьці зусім не... Быў варыянт герба пагоня жаночай, там вот вершніца, да, вот, ну... Нешта Конопадская, конечно, это не спадабаецца. Яна зараз займаецца... Не спадабаецца такое, да. Яна ж зараз намагаецца гэта атабраць некую фабрыку птушыну. Яна павінна быць на гэтай, на курке. Ну вот, можа быць. І з яйкамі, як яна кажа. Крыху мізагінна, конечно, атрымалася, прабачце, нашы шановныя слухачы і гледачы, але, ну, калі пра Конопадскую... ці так, ці ніяк. Так, ну давайте далей. У нас была тема Тихановская ў гэтым выглядзе. Ага, працягнем жаночую тэму, да? Ну, добра. Ну, будем ставіцца з павагай і сур'ёзна. Да, конечно. Тихановская здзейсніла візіт у Кіеў. Я, калі шчыра, не вельмі бачыў нейкія вынікі вот у публічным полі. Я бачыў навіну пра тое, што все ж таки неяк будзе вырашацца сітуацыя з банкаўскімі рахункамі. Але не ведаю, не жывучы в Украіне, не ведаю, ці сапраўды яна вырашаецца. Як бы ці сапраўды беларускія грамадзяне з беларускімі пашпартамі могуць разблакаваць свае рахункі пасля гэтага візіта. І фактычна ведаю пра тое, што ствараюцца нейкія там працоўныя групы, пра тое, як бы далей, значыцца, існаваць, і все. На гэты момант это все вынікі. Ну, акрамя пэўнага незадавальнення пэўных таксама на тым баку актывістаў, добраахвотнікаў беларускіх, вось, якім там мала часу прысвяцілі, з якімі змястоўна не паразмаўлялі, там, ну вот, ёсць і такія вынікі. Ну, па-першае, давайте скажем, што гэта пытанне прыйшло к нам з аднаго чату. Дзякую вам за пытанне. І, канешне, яно зараз выглядае вось у ланцужку гэтых падзей, якія адбыліся пазней, у тым ліку і на гэтым тыдні, яно выглядае зусім па-іншаму, чым калі яно было самое па сабе. Візіт Тихановскай у Кіеў. І тады казалі, гэта не была моя думка, але я яе падзяляў, гэта была думка добрых знаёмых аб тым, што шкада, добра, што ёсць візіт, але шкада, што гуляюць намі, а не гуляем мы. Вось, шкада. І як гэта выглядае? Ведаеце, калі адбываецца нейкі сапраўдны дзяржаўны візіт,
то дакументы рыхтуюцца да таго. І візіт адбываецца ўжо тады, калі ёсць што падпісваць, калі ёсць умовы, калі ёсць угоды. І вось прыехалі, падпісалі, вырашылі пытанне. Так? Ці быў на гэты час быў, мы памятаем, што паміж сустрэчай Зеленскага і Ціхановскай у холе была у студзені, на якой Зеленскі запрасіў Ціхановскую у Кіеў. Нават далі абмяркоўваўся візіт у сакавіку, пасля ў красавіку, на дзень волі, на гадавіну Чарнобыля, і адбыўся ён усё ж такі у траўні. То бок мы разумеем, што часу, каб вырашыць, падрыхтаваць і вырашыць пытанне, было дастаткова. Гэта не тое, што ён адбыўся візіт на наступным тыдні. І мы бачым зараз, ці ёсць праблемы беларусаў в Украіне, ёсць шмат, тыя самыя добраахвотнікі, вялікія праблемы з іх пазнейшай там прызнаннем, легалізацыяй, усім астатнім. Ёсць пытанне банкаўскіх рахункаў, ёсць пытанне ўвогуле дакументаў і ўвогуле некага такога становішча беларусаў ва Ўкраіне сёння. Мы ўсе разумеем, што Беларусь як нацыя, як дзяржава несе адказнасць за тое, што адбываецца зараз, і разумеем захады украінскага боку ў 22-м годзе, калі ён прыпыніў усе там банкаўскія рахункі, шмат у каго просто вісяць деньги, грошы вісяць у украінскіх банках. І шмат гэтых пытаннях патрабуюць вырашэння. І вось рыхтуючыся к гэтаму эфіру, я, канешне, паглядзеў, што якія былі вынікі зараз такія. Трэці раз адчынення офіса дэмакратычных сілаў у Кіеве, напэўна, мы не можам разглядаць як вынік, таму што ён чамусьці ён адчыняецца, зачыняецца. Вось, прызначэнне спецпрадстаўніка, гэта добры. Гэта добры вынік, таму што ёсць чалавек, з якім трэба будзе размаўляць. Ці ёсць яшчэ нейкія вырашэння пытання, я не пабачыў. То есть на дадзены момант у публічнай інфармацыі, у публічнай прасторы няма ніводнага вырашанага пытання, якое было бы вось вынікам гэтага візіта, вынікам гэтых перамоў было вось такое вырашанае пытанне. Гэта вы кажаце пра вынікі візіта Ціхановскай для беларусаў. Для беларусаў, конечно. Для грамадзянаў Беларусі. І у нас была такая спрэчка з Паўлам, і гэта вось цікава, што ёсць вынікі для беларусаў, а ёсць вынікі для украінцаў. Для украінцаў. Да, вот давайте паразмаўляем пра вынікі візіта Святланы Ціхановскай у Кіеў для украінцаў. Мы разумеем, што Святлана Ціхановская была вось гэтым, не ведаю чым, там, бітай в руках Зеленскага, якой ён яшчэ раз так бздюкнул Лукашенко по башке, что вызвало, конечно, вой на болотах, вой у беларускіх прапагандыстаў, незадаволенне самога Лукашенко. І разумеем, што гэта быў просто яшчэ адзін спосаб, намер, такі крок, каб раздражняць Лукашенко, каб яму было балюча. Добра, што ён быў. Гэта вельмі добра, але, нагадаю, гуляюць з намі. Не гуляем мы. Таму вось так, для украінцаў вынік візіта вельмі паспяховы. Для самой Ціхановскай, для ўвогуле дэмакратычных сілаў, кантакт з Зеленскім, кантакт з украінскім богам таксама, ведаеце, паспяховы, але давайте себе вось уявім. Я кожны раз, калі кажу паспяховы, я себе пытаюсь себе ўявіць, а паспяховы у чым? У тым, што яшчэ адзін номер у тэлефоннай кніжкі, как мяне паправілі, і што яна не Франака Кучынскага. Вось гэта плюс. Плюс у тым, што нешматлікая колькасць беларускіх гледачоў, у тым ліку гледачоў Еврарадыо, Белсат і ўсіх астатніх пабачыла, што трохі такі падвысіўся імідж Ціхановскай, трохі падвысіўся. Гэта бок піар. Піар. Добра, піар гэта добра, але на што ён уплывае далейшым, акрамя самога піара. І вось я не магу сказаць, што гэта дрэнна. Это добра, што Ціхановская сустрэлася з Зеленскім, што ёсць шлях, што можна што можна размаўляць і так далей, але вельмі хацелася б, каб з гэтай усей актыўнасці былі дакладныя вынікі. Я як бы сказаць, гэта крыху апраўданне Ціхановскай, магу сказаць, што увогуле цяпер шмат каму цяжка не рабіць таго, што хоча Зеленскі. Да, можа Трамп там дыктаваць Зеленскаму, можа Путін зразумела, што не та самая, да, і там Кремль. Вось, але калі мы паглядзім, напрыклад, на Лукашэнку, з чаго мы пачыналі нашу праграму сённяшнюю, то ён зрабіў, да. І супраціўляцца гэтаму, асабліва, калі, у прынцыпе, ніякага збольшага негатыва, можа быць і пазітыва, не вельмі шмат. Да? Негатыва нема. Вось, і там, як Александр кажа, вынікі. Якія вынікі? Для чаго? Піар для чаго?
як бы, да? Вось. Але ну і негатыву няма. Так што ў прынцыпе мы хаця б у гэтую гульню гуляем, ці намі гуляюць, як вам, удзельнічаем. У нейкай якасці у гэтай гульні мы удзельнічаем. Дзякуй вам, Александр. Да, так. Можа быць, слова гуляем, яно занадта суб'ектна для вот опісання гэтых працэсаў, але удзельнічаем. Слухайте, мне, Павел, для вас пытанне, якое мы не абмяркоўвалі, магчыма, яно будзе для вас зненацку, але вот ведаеце, мы с вами, калі размаўляем об этом, мы неяк так вот прыпыняем самі себе, і я себе прыпыняю. Чаму? Таму што гэта нашыя палітыкі. Там сёння Ціханаўская, Павел Латушка ў Страсбурге і іншыя нас прадстаўляюць. Чаму яны нас прадстаўляюць? Вось прадстаўляюць, так? І мы... Не ведаю, я себе абсолютно не прыпыняю, калі што. Я себя прыпыняю для того, каб не быць таким нашмат крытычным і как бы ўсё ж таки захоўваць нейкі канструктыў. Ведаеце? А з іншага боку, вось на мінулым тыдні ў размове я размаўляў з кімсьці, і мне сітуацыя, яна прыгадала, ведаеце, футбольны матч. Вось вы бачылі, як зараз ідзе чэмпіянат свету па футболу, і як гульцы адной каманды паміж сабой размаўляюць. Там ёсць усё. Там ледзь не з кулакамі адзін на аднаго. Па-першае, футбалісты, мы не мусім мець ілюзій наконт іх там адукацыі і ўвогуле ўзроўня у чым-небудзь там в камунікацыі. Футбол добра гуляюць. В камунікацыю это дворовыя пацаны. Як былі, так і засталіся. Мы с вами не дворовыя пацаны, з іншага боку, да? А далей? Але я... А вы што думаеце, вот тое, што мы зараз расказалі, поразважалі про Ціхановскую, вот в офісе Святланы Ціхановскай спадабаецца, вы думаеце? В этом была нейкая комплементарнасць? Мне здаецца, што не. Мне здаецца, што нас за это будуць, Александр, не любіць. А я вельмі мяккі. Нас, вот, тыя, хто крытыкуе Ціхановскую, і нас з вами заодно, да? Вот эти вот агулам, да? Вось, яны будуць лічыць, што вы вельмі мяккі, і што я вельмі мяккі таксама. А в офісе Святланы Ціхановскай будуць лічыць, што мы вообще лишнего болтаем. І лепш бы мы вообще-то этих пытанняў не падымалі. Так, а вось гэтым пытанне, калі мы себе уяўляем себя, агулам сябе. Так, а мы... Калі мы себе агулам сябе уяўляем як некую каманду, як сказаў Лебедька калісьці, у нас кулак з 5 сілаў, у тым ліку і СМІ, куды падзецца без іх. Так вось, калі мы уяўляем некую каманду, у якой ёсць некая мэта, ресурсы, там нешта яшчэ, то, напэўна, ўнутры яны павінны не паглажваць адзін аднаго. Не казаць, вось, ты аблажаўся, давай яшчэ. Так? Яны павінны ўнутры, не ведаю, як публічна, але быць жорсткім адзін да аднаго і патрабаваць, у тым ліку ад мяне і ад Павла, як сидзіш здесь, як СМІ, і патрабаваць ад палітыкаў дастаткова жорстка. Таму што гэта праца і гульня. У гэтай гульні ёсць мэта. А вось пераход на тое, што, ведаеце, камусьці в офісе там нешта не спадабаецца, таму што мы кажам публічна пра тое, што знаходіцца, гэта, ведаеце, гэта паніжэнне статусу, і гэта такі, ведаеце, пераход на першую лігу беларускага чэмпіяната, дзе адное лік на табло, а зусім іншае адбываецца там, все астатняе, гэта не пра футбол. Так вось, для мяне вось, было гэта вельмі пытанне, мне падаецца, што гэта пытанне палітычнай культуры, і што палітычная культура менавіта, без абраз, без перахода на Жириновщину, конечно, і других ужо ёсць нашыя такія вельмі цікавыя блогеры і так далей, без перахода на гэту Жириновщину, але мы павінны быць шчырымі адзін з адным, і калі гэта размова будзе шчыра, будзе лепей для ўсіх, і патрабаванне да палітыкаў мы маем права предъявляць. Так я ж кажу, што я сябе не спыняю. Я себе спыняю. А вы не спыняеце, Александр, все нормально. Мне здаецца, у меня пара каментароў да того, што вы сказали. Па-першае, наконт кулака. Да? Не адчуваю я себе в камандзе Лебедькі ніякім сваім бокам. Ніякім пальчыкам. У нас, безумоўна, ва ўсіх ёсць агульныя мэты. Вот мэты стратэгічныя, агульныя. Дэмакратычныя перамены в Беларусі, там, каб влада Лукашэнкі, каб рэпрэсіі скончыліся, каб палітвязні выйшлі, да? Каб Беларусь не ввязалась в вайну нарэшце, да? Мы таксама, я думаю, што сыдземся,
што гэтыя мэты агульныя не толькі ў нас з Александром, але і ва ўсіх дэмакратычных колах, да? Ну, не завербаваных КДБ. Да? Вот. Ну, тому што ў завербаваных зразумела, якая раздзяляць там казаць, што насамрэч дэмсілы не дамагаюцца вызвалення палітвязняў, таму што яны толькі жывуць, пакуль в Беларусі палітвязні будуць, што абсалютна неабгрунтаванае лайно. Да? Так вось, калі у нас есть агульныя мэты, і мы свядома робім нешта для дасягнення гэтых мэтаў, то ўсё ў парадку. І мне здаецца, што мы з вами, крытыкуючы кого-небудзь, спыняючы сябе, не спыняючы, там прытрымліваючы ці не прытрымліваючы, мы все роўна ідзем, вот робім свой унёсак у гэтую агульную мэту. Вось. Ну, а наконт таго, што там унутры адбываецца, то бок унутры яны, магчыма, там паміж сабой жорсткія, дэмсілы, а вот в этом в кулаке лебедькі, як вы сказали, да? Але мы-то з вами зараз в пабліку, мы-то зараз не внутры. То бок тут ёсць два розныя слаі, два розныя, вот там внутры, можа быць, мы асабіста сустрэўшыся там з Франакам, з Лебедзькам ці з кім-небудзь іншым, мы там можем прад'яўляць па-всякаму, і любымі словамі, і рознымі вельмі, да? Гэта зноў цікавая размова пра ўзровень не толькі палітычнай, а ўжо і медыйнай культуры, так? Таму што я з вами згодзін, што одно это тое, што ты кажаш адзін на адзін, ці у зачыненым памяшканні, і другое тое, што ты несеш у паблік. Але ці адчуваеце, што ў нас ёсць наработаныя рамкі, наработаныя правілы? Мне падаецца, не. І вось гэта эвалюцыя патрэбна. Магчыма, калі б была рамка, я бы не мысляў аб тым, як каб сябе спыняць і каб казаць крытычна, але канструктыўна. Сябры, калі хто-нибудь вам скажа, што Кнырович і Свердлов купленыя, там вот это вот все, вот просто паглядзіце 5 хвілін гэтай рэфлексіі нашай на гэту тэму неспадзяванай. Вот. І я думаю, што вы добра зразумееце нашу пазіцыю у гэтых палітычных нашу матывацыю. Да. Так. Ну, у нас засталася, Александр, давайте вельмі хутка, конечно, засталася одна тэма, это Юрий Селиверстов, российский рынок и белорусские товары. Ну, я зацитую. В частности, что не подобается Селиверстову, требования к уровню локализации производств в соседней стране не позволяют белорусским заводам участвовать в программах импортозамещения. От этого страдает, например, Белджи. Кроме того, посол пожаловался, что в России реализуется ряд крупных проектов, аналогичных белорусским производствам. Это что она там в России робить, а? Самые себе. Сволочи. Не запытавшись у Селиверстова. В России продавалась российская продукция, локализованная на вытворчасць в России. И мало того еще, открывают гады заводы, якія в Беларуси уже есть. Невыносимо. Осуждаем, Александр? Осуждаем. Я згодны. Але вот... Але нет всего сердца. Ведаеце, я Юрию Селиверстову прапаную взять... А это был министр экономики, здаецца, Беларуси, да? Не памятаю. Ці финансов. Да. Я Юрию Селиверстову раю зрабіць так. Взять сюды, як гэта завецца? Под паху. Ну, так, под паху КамАЗ в одну руку, а в другую комбайн Россельмаш. И прийти до Беларуси и продать хоть один. Паспрабаваць, як пойдзе. А потом разважаць про тое, што твараць ва Украине. В России. В России. Чаму? Таму што, па-першае, Беларусь робіць тое ж самае. Нічога ты з России такого сур'ёзнага, таго, што вырабляецца ў Беларусі, не прадаш. Беларусі ввогуле. Таму, Юрый, ты робіш тое самае і жалішся на тое, што расійцы робяць гэта ж самае. Но это іншае, это же маё. Да, это же наше, а то-то чужое, як бы. Ну, по-другое, ну, ці з'яўляецца сакрэтам, што Белжы не з'яўляецца беларускім аўтамабілем. Што Белжы дагэтуль бярэцца рухавік, які займае амаль 28%, напэўна, у агульнай колькасці там компонентов. Ён бярэцца ў Кітаі, амаль цэлы прыязджае да Беларусі, тут 8 чалавек на заводзе гэтых самых рухавікоў Белджы, 8 чалавек працуе. Яго як быццам збіраюць, і ён
адразу чамусьці беларускі. Вы можете падмануць беларусаў. Яны, как бы, кантралюючыя органы вельмі удала зачыняюць вочы на гэта. Але чамусьці расейцы з гэтым не пагаджаюцца. Я даже не ведаю чаму. Нават, как бы, чаму яны такія недаверлівыя да вас, Юрый. Вось. І таму сапраўдная лакалізацыя Белджы, ну, не больш за там 28-30%, ён не з'яўляецца беларускім аўтамабілем, не з'яўляецца... Это лакалізацыя на беларускім рынку. Конечно, а да. тут яшчэ гаворка пра лакалізацыю на расійскім рынку. Это трэцяе далейшае. А вось пра лакалізацыю на расійскім рынку і то, што ввогуле зараз Расія пачала абараняць свой рынок ад беларускіх тавараў. Гэта вы прыйдзіце да Лукашэнкі і запытайцеся, чым ён займаўся 30 гадоў. Кожны раз другого красавіка. Вось кожны раз другого сакавіка, калі ён святаваў дзень едзінення Расіі і Беларусі, то чым ён сапраўды займаўся? Таму што дагэтуль беларускія кампаніі ў Расіі кампаніі замежныя. Каб правесці нешта, трэба плаціць ПДВ на мяжы, трэба рэгістраваць кантракт як замежнай кампаніі. Той шлях, які... Ну так і мусіць быць. Я зраблю такую агаворку просто, так, конечно. Што ввогуле ў нармальным свеце так і мусіць быць. В свеце, дзе няма ўжо колькі там 30-25 гадоў саюзнай дзяржавы. Саюзнай дзяржавы. СССР уже няма 35 гадоў. Да. Но ведаеце, калі вы паглядзіце на путь, які прайшоў Еўразвяз за гэта 30 гадоў, ён прайшоў путь ад пачатку до ввогуле няма праблемы нешта прадаць з Гішпаніі у Эстоніі ці Літве. Гэтых праблем ввогуле няма. Ніхто не ставіць так пытанне. І таму ваша праблема, Юрый, не ў тым, што Расія нешта робіць, а ў тым, што Лукашенко ўсе гэтыя 30 гадоў з 96 года займаўся імітацыяй дзейнасці. Нема ніякага саюза. І тое, што вы гэтым здзіўляецеся, ну, гэта пытанне толькі да вашых здольнасцей разумець тое, што адбываецца. І слава Богу, і слава Богу, што вось гэтая саюзная дзяржава, з якой не смеецца толькі ленівы і Юрій Сільверстов, якому, вот кажуць, прадавай расійскую, беларускую тэхніку ў Расію, ты ж амбасадар, амбасады у нас это гандлёвыя прадстаўніцтвы. Вось, ён такі, не прадаецца. Вот, яны нас іншай дзяржавы чамусьці ўспрымаюць, і лакалізацыя беларуская ім не падыходзіць. Яшчэ і пабудавалі свой завод з камбайнамі, ну... Падлы. І КамАЗ свой пабудавалі, а наш МАЗ, значит, ім што? Цацка, як бы, да? Вот спіс, полный спіс незадаволеных тым, што саюзная дзяржава – это нейкая эфемерная хрень. Павел, вы былі на гэтым паседжанні, слухали асабіста Юрія Сільверстова. Это была цитата. Он еще заплакал в конце, говорит, я что для их? Это игрушка как-то... Ну все, не заплакал. Александр, дадим нашему инженеру отпочить хотя бы 10 хвилин перед наступным эфиром. Сегодня у нас 5 стримов, сябры, так что на Еврорадио. Вось один вы уже послухали. Рыхтуйтеся до іншых. Дякую вялікі. Мне здаецца, что мы сегодня зрабілі свою справу. Нормально зрабілі свою справу. Лепей за Юрия Сильвестра. Да, до наступной пятницы. Александр Кнырович, блогер, Павел Свердлов, журналист, были с вами. Апошнія 50 хвілін прыкладна. Дзякуй, Павел, і да пабачэння.